У 1959 годзе Пятрусь Броўка ў складзе беларускай дэлегацыі прымаў удзел у працы 14-й генеральнай асамблеі сесіі ААН у Нью-Йорку, якая праходзіла з 15 верасня па 12 снежня. З гэтай вандроўкі паэт прывёз ідэю справдзіць нешта вельмі важнае для нашай краіны, а менавіта стварыць першую беларускую энцыклапедыю. Справа была ў тым, што, як вядома, да пэўнага часу сваёй энцыклапедыі ў Беларусі не было. Была толькі вялікая савецкая энцыклапедыя. І ўвогуле, на той момант нешматлікія краіны свету маглі ганарыцца такім выданнем. Як пісаў Рыгор Барадулін у сваіх успамінах пра Петруся Броўку. Калі адзін дасведчаны таварыш запытаўся: «А ці патрэбна энцыклапедыя ў Беларусі?», яе заснавальнік і стваральнік адказаў: «Вам не шкодзіла б ведаць, што, як пішацца ў ОАН і ЮНЕСКО, маючы каляндар энцыклапедыю, нацыя можа называцца нацыяй з поўным правам». У перыяд з 1969 года па 1975 год пад рэдакцыяй Петруся Броўкі было выдадзена 12 томоў беларускай савецкай энцыклапедыі, ці па-простаму ПЕЛСЭ. І на сённяшні дзень рэдакцыя беларускай энцыклапедыі носіць імя Петруся Броўкі. У фондах музея захоўваецца фотаздымак, дзе можна пабачыць працэс урачыстага ўручэння першага тома беларускай савецкай энцыклапедыі ў бібліятэку ААН. Таму можна сказаць, ідэя, атрыманая паэтам у Нью-Йорку, абляцела вакол свету і вярнулася назад ужо рэалізаванай.